Што такое душа? Душа з'яўляецца асноваю жыцця і цэласнасці жывой істоты. Гучыць складана, але толькі на першы погляд. Возьмем, напрыклад, гэтую курыцу. Яе клічуць пяструшка. Яна шчаслівая і можа бегаць колькі захоча. 3, 2, 1. Цяпер пяструшка мёртвая курыца. Вонкава мала што змянілася, хіба што яна ўжо не бегае, аднак з'явілася велізарнае адрозненне. Некалькі секундаў таму пяструшка была яшчэ жывою істотаю. Цяпер жа яна і не жывая, і, строга кажучы, ужо нават і не курыца. Са смерцю яе цела пачало раскладацца. Усе асобныя часткі можна скласці ў кучку, але не ў адно цэлае. Няма нічога ўнутры, што б трымала ўсе гэтыя часткі разам у форме жывой курыцы. Прынцып, прычына, якая злучала розныя часткі ў жывое адзінства, вядомая як душа. Кожная жывая істота мае такую душу. Але калі людзі кажуць пра душу, хіба яны не маюць на ўвазе чалавечую душу? Гэта праўда. Сёння, калі мы гаворым пра душу, мы маем на ўвазе душу чалавечую. У мінулым жа старажытныя грэкі, вызнаючы паняцце душы, выкарыстоўвалі яго ў больш шырокім значэнні. Яны праводзілі адрозненне паміж вегетатыўнай душой расліны, пачуццёвай душой жывёл і разумнай душой чалавека. Вядома ж, філосафы асабліва цікавіліся душой чалавека і шмат пра яе разважалі. Таму, калі мы сёння гаворым пра душу, то звычайна маем на ўвазе разумную душу чалавечай істоты. Але чаму ж душа чалавека такая асаблівая? А гэта дзякуючы дзвюм здольнасцям – розуму і волі. Яны робяць душу чымсьці духоўным, што выходзіць за межы матэрыі. Гэта прыводзіць да двух цікавых рэчаў. Па-першае, матэрыяльныя рэчы могуць параждаць толькі матэрыяльныя, але не духоўныя. Значыць, у душы павінна быць іншая крыніца. Гэтай крыніцай з'яўляецца Бог. Кожная чалавечая душа непасрэдна створана Богам. Па-другое, матэрыяльныя рэчы складаюцца з частак, таму могуць ламацца і распадацца на часткі. Душа з'яўляецца духоўнай сутнасцю. У адрозненні ад матэрыі яна не мае ніякіх частак. Яна не можа зламацца або сапсавацца. Душа чалавечая несмяротная. Такім чынам, падвядзём вынікі. Душа – гэта аснова жыцця і адзінства жывой істоты. Сёння, кажучы пра душу, мы часцей за ўсё думаем пра душу чалавечую. Душа чалавечая унікальная, бо з'яўляецца духоўнай сутнасцю. Яна сатварана Богам, яна несмяротная.